29 ліпеня, панядзелак, Белсат-Зум і Віталь Бабін у эфіры. Пра важнае і актуальнае размаўляем з экспертамі і сёння ў нас. Прапагандысты прапануюць памяняць немца Рыка Крыгера, якога прыгаварылі ў Беларусі да расстрэлу, на зняцце санкцыяў і сплату рэпарацыяў краінамі захаду. Николяс Мадуро пераабраўся на новы прэзідэнцкі тэрмін. Лідара Венесуэлы адным з першых павіншаваў і Лукашенко. Новае выпрабаванне беларусаў. Што нарабіла стыхія ў Менску і рэгіёнах? Прапагандысты прапанавалі абмяняць асуджанага да расстрэлу немца Рыка Крыгера на зняцце санкцыяў і сплату рэжыму Лукашэнкі матэрыяльнай шкоды. Такія думкі прагучалі падчас эфіру на тэлеканале СТВ ад праўладнага палітолага Пятра Пятроўскага і прапагандыста Рыгора Азаронка. На наступны дзень пасля вынесення смяротнага выраку Рыку Крыгеру Лукашэнкаўскае міністэрства замежных спраў зрабіла заяву. З улікам просьбы МЗС Нямецчыны беларускі бок прапанаваў канкрэтныя рашэнні пры наяўных варыянтах развіцця сітуацыі. На гэтую тэму вядуцца кансультацыі. Раней прапагандыстка Людміла Гладкая заявіла, што ў вынесенні смяротнага прысуду Рыку Крыгеру вінаваты ягоны адвакат. Менавіта частковае, а не поўнае прызнанне віны, сцвярджае Гладкая, сталася прычынаю таго, што суд прыгаварыў Крыгера да расстрэлу. З намі на сувязі Юрый Драка-Хруст, палітычны аглядальнік Радыё Свабода. Гаспадар Юрый, вітаю вас. Добрый дзень. Скажыце, ці хтосьці ўсур'ёз у Нямецчыне ці на захадзе можа разглядаць вось такі варыянт, абмяняць Крыгера на зняцце санкцыяў і сплату рэжыму Лукашэнкі нейкай кампенсацыі, на ваш погляд? Не, это навряд ці. Я думаю, што пра гэта і не ідзе ніякіх размоваў. Калі размовы пра штосьці ідзе, а яна хутчэй за ўсё менавіта пра гэта і ідзе, і для таго яму такой прысуд і давалі, это абмен. Абмен хутчэй за ўсё на Вадзіма Красікава, кілера расійскіх спецслужбаў, які некалькі гадоў таму забіў былога камандзіра чачэнскага супраціву і які атрымаў пажыццёвае. Ну, вот такі абмен магчымы. Обмен на скасаванне санкцыяў ці какие-то палёгкі, но он выключаны просто. Акурат бачым пра тое, што гаварылі Пуцін і Лукашенко падчас сустрэчы ў Валаме. Там гаворка шла перадусім пра, як кажа Лукашенко, пра кошты на нафту. Але ці там, на ваш погляд, таксама магла ісці гаворка пра стратэгію Беларусі і Расіі у дачыненні да захаду? Вось пра гэты гандаль і у тым ліку пра абмен спадара Крыгера. Ну, там тэарэтычна шмат пра што магла ісці гаворка. Я звяртаю увагу на тое, што эта сустрэча была на рэдкасць закрытай, на рэдкасць сакрэтнай. Бо раней, ўсё ж такі быў нейкі выхад да прэсы, былі нейкія каментары, зараз поўнае маўчанне. А сюжэтаў тут можа быць некалькі. І я, дарэчы, не выключаю, што адзін з важных сюжэтаў, які, дарэчы, напрост тычыцца Беларусі, это размяшчэнне ракет сярэдняй дальнасці. Зараз в Нямецчыне ідзе размова пра тое, што они могуць быць размешчаны в Нямецчыне. Пра это і гаспадар Шольц заявіў. Путин уже заявіў, што мы это не пакінем без адказу. Ну, а адказ дзе? Беларусь вельмі прыдатнае месца. В 96-м годзе менавіта такія ракеты такого як бы класу, такого кшталту былі выведзены з Беларусі. Они могуць і вярнуцца. Вось. Так что это как бы одна з тэмаў. Это стратэгічная тема, это прэзідэнцкі ўзровень. Так что они цалкам маглі гэта пытанне абмяркоўваць. Акрамя таго, ну так, вот абмен, тактыку, як бы, і беларускі бок ужо прапанаваў пасля таго, як было паведамленне пра расстрэл, пра прысуд, расстрэльны прысуд Крыгеру. Ну, беларускі МЗС уже сказаў, што мы перадалі нямецкім калегам нашы прапановы, мы гатовы. Як бы, ну, тут ёсць пэўныя нюансы, дыпламатычныя нюансы, потому что этого Красикова российцы хотели
выцягнуць. Здаецца, абмяркоўваўся абмен і на Навальнага, і на Гершовіча, але там як бы обменный фонд другого боку это не немцы. А на немца, можа, і памяняюць, хто ведае. Але я кажу, тут ёсць тонкасці, которые яны маглі Лукашенко і Путін абмяркоўваць. Ну, таксама, ведаеце, быў жа цікавы сюжэт з этими шчыраваннямі Лукашэнкі ў Лунінцы, то як мы замірыліся з украінцамі, і пасля этого раптам паляцелі шахеды. Можа, выпадкова, а можа, не выпадкова. Вот. Так что тема стасункаў могла быць. Врэшце-рэшт, як бы вайна працягваецца, магчымасць беларускага фронту, ну, она заўсёды застаецца актуальнай, так что это могла бы быць таксама тэма. Можна пералічваць яшчэ цэлы шэраг. Таксама тэма, дарэчы, это стасункі з Польшай, міграцыйны крызіс, як ім рэгуляваць і што азначае пагроза Варшавы перакрыць чыгуначны рух, бо это як бы тычыцца і Расіі таксама. Што маглі абмяркоўваць, вельмі шмат што маглі абмяркоўваць, і все это пытанне вельмі делікатнае, дзе лішняга слова як бы не скажа. Прапагандыстка Гладкая ўжо казала пра тое, што жыццё Крыгера выміраецца гадзінамі. Ці сапраўды рэжым Лукашэнкі, па-вашаму, можа расстраляць Крыгера і пры якіх умовах можа быць выкананы ў выкананні ўласна гэты прысуд? Ну, ведаеце, я думаю, хутчэй не, чым так. І не з нейкіх гуманістычных меркаванняў, а з халоднага разліку. Я думаю, што вынікам халоднага разліку быў і такі прысуд. Ён не аўтаматычны, ён як бы не вынікае з беларускай практыкі. Хутчэй, наадварот, ёсць супярэчыць, бо ніколі раней смяротны прысуд не даваўся па абвінавачванню, якое не звязанае з забойствам. Як правіла, то есть не як правіла, наколькі я ведаю, да, вот прысуду Крыгера, смяротны прысуд даваўся за забойства аднаго ці некалькіх чалавек. Там як бы з больш цяжкімі абставінамі, але за забойства. Тут забойства не было. И тому сам по себе этот прысуд это як бы падыманне стаўкі в торгах. Потому что калі б ему далі, умоўна кажучы, 25 гадоў, ці пажыццёвыя, што маглі даць? То як актыў для абмену, як не цынічна гэта гучыць адносна чалавека, но тым не менш, цана такого актыва была б ніжэй. Ну, а немцам, ну, посадили. Что такого? Вот. А вот калі смяротнае пакаранне, як сказала гаспадарыня Бербок, міністрка замежных справаў Нямецчыны, что, ну, так для Европы это як бы это шокинг, в Европе не караюць. Ну да, в Европе не караюць, а в Беларусі караюць, гаспадарыня справаў. Вот. И есть як бы проблема для Берлина, и эта проблема створена. А коли его расстреляют, то что? Ну, Нямецчына будзе ставіцца яшчэ горш да Беларусі. И во всяких спрэчках про санкции, про что заўгодна, Нямецчына скажа хутчэй у бок больш жорсткага падыходу, чым в бок больш мягкага падыходу. Потому что тыя палітыкі, якія, можа, і хацелі больш мягкую палітыку, але ім будуць нагадваць. Вы адносна каго хаце больш мягкую? Адносна людзей, якія расстралялі немца, які нікога не забіў, да? Ну, тут уже, так сказать, и больше и голубам, немецким голубам, якія в каких-то внутриевропейских спрэчках будут казать, давайте с Минском помягче, будет аргумент, что а вот так не трэба, а вот трэба пожестче. Ну, мы, до речі, бачили вот аналогия, польская реакция.
Польская реакция на вот эти все миграционные, так сказать, провокации Беларуси, которые, на самом деле, уже 3 года протягивают, но вот как бы триггером было забиты поляк. Упершыню с 1939 года польский пограничник забиты, человек, позбавленный життя. И это фактор. Так и вот просто расстреляный немец будет фактором. Да, расстрелять, коли ласка, можете, коли хочете. А как бы что вы на этом поимеете? Чисто політично. Окей, ви не гуманісти, но політично що ви отримаєте? Ми страшнее за всех? Ну да, вы страшнее. Так вот и санкции вам страшнее за всех будут. За то, что вы такие. Это надо Лукашенко? Я не упевнена. Я не упевнена. И этому суперечить заява МЗС. Коли была бы мета его расстрелять, по-перше, расстрелять его могли на наступный день. Обвестили присуд, все расстрелять. Что тягнуться? Вот. Так что не думаю ухудшения. Хотя я не выключаю, что в какой-то ситуации, при неким раскладе, скажем, коли перамовы сорвутся, коли штосьці не тое з пункту гледжання Менску скажа, и это уже тогда будет реакция, как бы реакция на реакцию. Реакция Менску на реакцию Берлину, например. Тогда да. А вот так просто, что вот мы его приговорили, мы его расстреляем, ну, нет, это нелогично, это невыгодно. Спадар Юрый, дзякуй вялікі за гэтую размову. Сяброўка партыі «Народная грамада», магілёўская актывістка Вольга Цішкевіч вярнулася ў Беларусі і засвяцілася на ОНТ. Анонс ейнага інтэрв'ю з прапагандыстам Ігорам Турам з'явіўся ў інтэрнэце. Вольга доўгі час узначальвала магілёўскае аддзяленне партыі, якою кіраваў Мікалай Статкевіч. Сёлета яна збіралася балатавацца ў каардынацыйную раду 3-го склікання, але перашкодзіў скандал. У выкладзенай кіберпартызанамі базе даносаў у КДБ ёсць і зварот Цішкевіч. Пра іншыя навіны ў нашым аглядзе. Эскалацыя ў дачыненнях паміж Турцыяй і Ізраілем. Турэцкі прэзідэнт Рэджэп Эрдаган заявіў пра магчымае ўвядзенне ў Ізраіль войскаў. Імаверную агрэсію ён назваў абаронаю жыхароў сектару Газа. Эрдаган не ўдакладніў, якім бачыць фармат магчымага вайсковага ўмяшання. Улады Ізраілю ўжо адрэагавалі на пагрозы турэцкага лідара. Міністр замежных справаў краіны Ісраэль Кац параўнаў Эрдагана з прэзідэнтам Іраку Садамам Хусейнам і параіў прыгадаць ягоны лёс. Хусейна пакаралі смерцю ў канцы 2006 года паводле выраку Вярхоўнага суда Іраку. Прыляцеў кіраўнік-чараўнік верталётам і ўратаваў людзей. Лідар Паўночнай Карэі Кім Чен Ын асабіста кіраваў ратавальнай аперацыяй і эвакуацыяй жыхароў раёнаў, якія пацярпелі ад магутнай залевы. Паводле мясцовага інфармацыйнага агенцтва, жыхары, нечакана сустрэўшыся з таварышам Кім Чен Ынам, які чакаў іх у аэрапорце, цытата, былі расчулены да слёзаў ад бясконцага хвалявання ды падзякі і горача радаваліся. Больш за 5000 асобаў былі ізаляваны ў раёнах з рызыкаю затаплення. Амаль 600 замежных грамадзянаў трапілі ў нашу краіну за 10 дзён паводле бязвізу. Такую інфармацыю распаўсюдзілі ў берасцейскай памежнай групе. Гэта пераважна грамадзяне Польшчы. Акрамя іх ёсць асобы з Нямецчыны, Вялікай Брытаніі, Францыі, Бельгіі, Італіі ды іншых еўрапейскіх дзяржаваў. Беларусь увяла бязвізавы рэжым для грамадзянаў 35 еўрапейскіх краінаў. Плануецца, што ён будзе дзеяць сёлета да канца снежня. Николяса Мадура пераабралі на пасаду прэзідэнта Венесуэлы. Згодна з выбаркамам, дзейны кіраўнік гэтай паўднёваамерыканскай дзяржавы набраў 51% галасоў выбарнікаў. За асноўнага канкурэнта Мадура, прадстаўніка апазіцыі Эдмунда Гансалеса, аддалі галасы 44%. Між тым, згодна з папярэднімі незалежнымі апытаннямі, 60% галасоў меўся набраць якраз Гансалес. Пра непрызнанне вынікаў гэтых выбараў ужо заявілі ўлады Аргентыны, Перу і Чылі. Дзяржаўны сакратар ЗША Энтоні Блінкен выказаў засцярогу, што афіцыйныя вынікі выбараў не адлюстроўваюць волі венесуэльскага народу. Прадстаўнік Еўразвязу ў замежных справах і палітыцы бяспекі Жозеп Бурэль заклікаў да празрыстасці выбарчага працэсу і доступу да пратаколаў галасавання. Затое ўжо традыцыйна Николяса Мадура павіншаваў Лукашенка. Ён перакананы, што пад кіраўніцтвам Мадура краіна працягне, цытата, упэўнена крочыць па шляху ўмацавання свайго суверэнітэту і развіцця ў шмат якіх кірунках. Мадура кіруе Венесуэлу з 2013 года, і гэты прэзідэнцкі тэрмін будзе трэці для яго. Пад кіраўніцтвам Мадура краіна перажывае глыбокі эканамічны і гуманітарны крызіс. З
З намі на сувязі палітычны аглядальнік і аўтар праграмы «Двубой» на Белсаце Віталь Цыганкоў. Віталь, прывітанне. Прывітанне. Звычайна ў дыктатарскіх краінах, як, да прыкладу, Беларусь, на выбарах малююць дыктатару безагаворачную такую падтрымку 80-90%, а тут усяго Мадуру намалявалі 51%. Чаму з гэтымі выбарамі ў Венесуэле трохі інакш? Ну, там весь час існавання гэтай сацыялістычнай балівіянскай дыктатуры Венесуэлі і Чавеса і Мадура весь час было інакш. Ніколі там не малявалі такія вялікія працэнты, і хаця апазіцыя даўно заяўляла, што выбары фальсіфікуюцца, но выглядала так, што першыя тэрміны і Чавес, і, магчыма, Мадура выйгравалі, магчыма, як паказвае сацыялогія, рэальна выйгравалі. Ну, што не кажаш пра выбары апошніх гадоў. Таму, ну, зусім іншая традыцыя, там все-таки ёсць апазіцыйныя дэпутаты ў парламенце, там даволі вялікая, ну, апазіцыя, якая, безумоўна, на гэтых выбарах яўна набрала большасць, яна збірае мітынгі, існуюць партыі, існуюць, паўтаруся, у парламенце апазіцыйныя дэпутаты, так што гэта не той варыянт, гэта не Паўночная Карэя, не Беларусь. Апазіцыя ўжо звярнулася да вайскоўцаў, каб тыя абаранілі дэмакратыю, але вайскоўцы звычайна падтрымліваюць Мадуру, у прынцыпе, як і ўсе дыктатуры. Ці могуць яны ў сённяшнім выпадку стаць на бок народу, і чаму ўвогуле вайскоўцы звыкла падтрымліваць нелегітымных кіраўнікоў, як, да прыкладу, Лукашэнку? Ну, может быть, не зусім так, все, ведаеце, у Лацінскай Амерыцы спецыфічная ситуация вакол вайскоўцаў. Рэч у тым, што новость в таких краінах, як Латинская Америка, может быть, яшчэ трошки выключение есть в Европе, Греция, Испания, Турция, асабліва Турция, где вайскоўцы, яны в пэўным сэнсе мелі все жыццё больш, ну, скажем так, светскі падыход да палітыкі, чым, напрыклад, некаторыя турэцкія там палітыкі, нават улады, якія больш былі прихильниками цяперашні Эрдаган такой мусульманской державы. Так і в Латинской Америце не абавязкова заўсёды вайскоўцы адыгрывалі негатыўную ролю. Яны часто, ну, скажем так, выступали супраць нейкіх найбольш радыкальных падыходаў, супраць найбольш радыкальных, конечно, пераважна левых палітыкаў. Вось, і, магчыма, да гэтага менавіта аспекту звяртаецца венесуэльская апазіцыя. Ну, але факт, што ім як бы, можа быць, больш і няма да кого звярнуцца, бо іншы варыянт гэта самому народу нейкім чынам выйти на абарону рэальных вынікаў выбараў, на абарону дэмакратыі, але народ не ўзброены, але народ, ён все-таки, ну, мае мірныя намеры. Мы ведаем, што все папярэднія пратэсты, якія былі даволі вялікія в Венесуэле, якія збіралі сотні тысяч людзей падчас папярэдніх палітычных крызісаў, яны нічым для апазіцыі добрым не заканчвались, в тым сэнсе, што заставаўся ва ўладзе Чавес і Мадура. Так што цяпер, ну, магчыма, апазіцыя ведае пра нейкія настроі у вайскоўцаў венесуэльскіх, што ім таксама гэта сацыялістычная дыктатура надакучыла. Магчыма, яны хочуць проціпаставіць менавіта вайскоўцаў тым, ну, скажем, псевдоузброеным фактычна, ну, нейкім атрадам, якія абараняюць, так сказать, мадураўцаў, абараняюць цяперашнюю ўладу, фактычна з'яўляюцца такімі полубандыцкімі фармаваннямі, якія маюць зброю і якія тэрарызуюць і апазіцыю, і проста насельніцтва. Так вось, магчыма, армія, як, ну, афіцыйная легітымная сіла, якая мае зброю, можа быць, захоча, скажем, свае інтарэсы зразумець, што уж лепш, скажем, афіцыйная армія, чым гэтыя полубандыцкія фармаванні, якія выступаюць на баку Мадуры. Таксама бачым, што выказваюць незадаволенасць і ўрады суседніх з Венесуэлай краінаў. Ці гэта можа нейкім чынам таксама падштурхнуць апазіцыю, пратэставаць гэтыя вынікі і выйсці на нейкія пратэсты? Ну, я думаю, апазіцыі, ну, толькі ёсць шанец дзейнічаць даволі жорстка, паколькі, ну, вся гісторыя паказвае, што там мірны маецца на ўвазе Венесуэлы, не будзем браць гісторыю іншых краінаў, не будзем, можа быць, праводзіць паралелі, бо все-таки там з Беларусью, з 20-м годам і далей. Ну, але в Венесуэле ўжо дзесяткі гадоў
адбываюцца такія мірныя пратэсты пасля кожных выбараў, пасля тых выбараў, калі відавочна, што яны з'яўляюцца фальсіфікаванымі, ці, напрыклад, пасля тых момантаў, калі проста ідзе узурпацыя ўлады, вось менавіта цяперашнімі кіраўнікамі. І гэтыя мірныя пратэсты нічым не заканчиваются, они потиху схлынаюць, они потиху заканчиваются тым, што эканамічная сацыяльная ситуация пагаршаецца. Мы ведаем, што зараз в Венесуэле 7 мільёнаў насельніцтва з 29 мільёнаў уцякло з краіны, вымушана было уцякаць з краіны, бо там многім просто няма на што існаваць, мінімальныя заробкі, там дэфіцыт тавараў, там голад в значных частках, там, як апозіцыя заяўляе, многія людзі ніколі яшчэ не бачылі там гадамі мяса ці туалетнай паперы, гэта не рыторыка, гэта сапраўды так. І в такой просто катастрафічнай сітуацыі, калі Венесуэла до прыходу прадстаўнікоў вот этого сацыялізма, до прыходу Чавеса была самай багатай краінай Лацінскай Амерыкі. 80-е, еще 90-е гады Чавес выиграл свои первые выборы в 99-м, и с той поры, вось 25 гадоў, ідуць гэтыя два сацыялістычных кіраўніка, якія давялі краіну до того, что теперь она официально самая бедная в Латинской Америке, в 3-4 разы беднейшая за любую іншую краіну. Это як можно за вот 25-30 гадоў пройти такі шлях, калі яна в 2-3 разы гады была богатейшая за іншых, а стала теперь нашмат беднейшая за іншых. Это просто неверагодна. Іншым для того, каб подняться и опуститься, трэба нейкія там десятигоддзі, стагоддзі, а тут нібыта вайна прашлася. Это вот что зрабіла з краінай гэта баліварыянская ідэалогія, сацыялістычная рэвалюцыя. І просто калі зараз апозіцыя зноў будзе пратэставаць, там будзе рабіць заявы, на жаль, у мяне скептычны нейкі прагноз, альбо скончыцца ўсё зноў нічым, альбо скончыцца ўсё такой, іншы варыянт, больш, калі можна назваць аптымістычны, што такой міні-грамадзянскай вайной, калі апозіцыя заявіць, што ўжо немагчыма мірнымі сродкамі гэтай узурпацию уладу прадахіліць і прыступіць да нейкіх іншых сродкаў. В принципе, яе зварот да арміі, это впершыню такое, это показывае, што яна уже готова, апозіцыя, да больш рашучых дзеянняў. Але, калі кажу пра гэтыя 7 мільёнаў, якія ўцеклі з краіны, можна яшчэ сказаць, што і улады венесуэльскія не далі ім магчымасць прагаласаваць, фактычна зрабілі максімальныя перашкоды, каб гэтыя людзі, якія жывуць па-за межамі Венесуэлы, не прагаласавалі. А яны, можна меркаваць, сацыялогія это показывала, безумоўна, што яны большасць менавіта за апозіцыю, а не за тыя ўлады, за якіх яны пакінулі радзіму. Так што можаце увидеть, што ледзь не там 40% выбаршчыкаў яны за мяжой, і яны не могуць галасаваць. Так што рэальныя лічбы, яны таксама там, блізкія. Маецца на ўвазе, нельга сказаць, што апозіцыя нават калі перамагла, она перамагла там 90-10. Там цалкам магчыма, што тое ж самае там бліжэй да 50-50. Яшчэ адно пытанне. Віншаванні ад Лукашэнкі ўжо былі скіраваныя Нікалясу Мадуры. Ведаем, што не вельмі добрыя стасункі паміж афіцыйным Менскам і Каракасам цяпер, бо ў Менску ёсць запазычанасці перад Венесуэлай. Чаму ўсё ж такі для Лукашэнкі важна падкрэсліць, што Мадура сябра Беларусі, і важна з ім працягваць гэтыя сяброўскія стасункі? А калісьці такія былі добрыя адносіны, да. А цяпер не вельмі добрыя, паколькі Беларусь павінна Венесуэле, што пацвердзілі нават венесуэльскія крыніцы, $1 400 мільёнаў, да. Навряд ці будуць вельмі добрыя адносіны. І калісьці там былі ледзь не Венесуэла, галоўна наша стаўка, там 500 мільёнаў был таваразварот. Зараз я глянул апошнія дадзеныя на 21 год, 2 мільёна, это такія капейкі. 2 мільёна таваразварот з гэтай краінай. Але тут ідэйная, да, Лукашенко ж противопоставляе себе всему цивилизованному свету, и кто его, союзников в этом сенсе есть: Венесуэла, Куба, там, Паўночная Корея, Иран, с кімсьці там удаецца наладзіць, з кімсьці не, але ён спрабуе любые антизаходнія краіны, любые краіны, дзе таксама ёсць дыктатура, ідэйна блізка Лукашенко, где таксама падтасоўваюць выборы, где няма правоў чалавека і где, так сказать, саджаюць палітычных лідараў апозіцыі, то яны блізкія Лукашенко, самыя блізкія для яго. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Непагадзь чарговы раз прыйшла на Беларусь. Цягам сотняў электразабеспячэння знікла амаль у 600 паселішчах.
Да таго ж у нядзелю зафіксаванае 91 падзенне дрэваў, найбольш у Градзенскай і Менскай вобласцях, а таксама ў Менску. Сёння моцны вецер пранёсся і па сталіцы без каментара. На гэтым ставім кропку. Глядзіце нас у будні пасля выдання аб'ектыву. За сёння дзякую і развітваюся з гаспадарствам. Да наступнай сустрэчы заўтра у гэты ж час.